С пяшотной лаской молодая маці схіляецца да соннага дзіцяці, як птушка крыламі яго атуліць, калыша з песняй. І спіць сынок святым каханнем гэтым на цэлы век, на ўсё жыццё сагрэты. Спяць дзеці ў калысках і ў ложках, і тыя, што не цвёрдыя на ножках, і тыя, што ўжо вучацца ў школах, і тыя, што ў паход ішлі вясёлы, і тыя, што, узяўшыся за працу, ніякіх ускладненняў не баяцца. Ёсць дзеці, што расці ўжо не ў сілах, каса вайны няўмольна іх скасіла. І спяць яны, як скошаныя кветкі, ля тых дарог, дзе родныя палеткі шумяць сягодня каласістым збожжам. Праходзіць час, а мы забыць не можам. Над намі сёння дзень устаў яскравы, вось лог, на ім квітнеюць буйна травы, дымы над вёскай узносяцца ў неба. Наш мірны дзень, нам ваяваць не трэба. Ды кінем кліч, каб нас усюды чулі, у Нью-Йорку, Рыме, Лондоне, Стамбуле. Вайну раздзьмуць, нікому не дазволім. Дзяцей губіць ніхто не будзе болей. Няхай растуць шчасліва на ўсім свеце, у белых, чорных, жоўтых матак дзеці. Хай мір і дружба, шчасце і надзея над імі быццам сад вясной квітнее. Мір усім дзецям, хай растуць спакойна, ім і бацькам іх не патрэбны войны.